Наколькі гістарычную адукацыю і палітыку гістарычнай памяці ў Беларусі робяць падобнай на расейскую? Ці можна ўвогуле казаць пра генацыд беларускага народу ў часе Другой усесветнай вайны? І ці варта святкаваць бітвы, якім ужо шмат стагоддзяў? Пра ўсё гэта мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І наш гость – гісторык Александр Пашкевич. Добрый дзень. Добрый дзень. Апошнімі месяцамі ў Беларусі часта распачынаюць крымінальныя справы альбо за адмаўленне генацыду беларускага народу, альбо за рэабілітацыю нацызму. Пра тое, што такое рэабілітацыя нацызму, мы пагутарым пазней, а я хацеў бы задаць спачатку такое небяспечнае пытанне, адказ на якое можа быць крымінальным. Ці можна і ці варта ўвогуле казаць пра генацыд беларускага народу ў часе Другой сусветнай вайны? Я б тут сказаў бы, што, на жаль, гэта паняцце генацыду, ужыванне гэтага тэрміну, яно часта робіцца не ў тэму, не ў папад. Яго так вельмі зашмальцавалі і тым часам такім чынам значнай ступені, можна сказаць, абясцэнілі. Таму што фактычна ўсё, што такога адбываецца кепскага ў свеце, ці ў Беларусі, звязанае з гібеллю людзей, то часта проста да яго прымацоўваецца рэцэпт генацыд, і ніхто не думае пра тое, што варта яго ўсё ж такі варта разумець, што яно мае сваё такое дакладнае значэнне. Што генацыд усё ж такі пераважная большасць ягоных фармулёвак зводзіцца да таго, што гэта звядзенне са свету фізічна нейкай групы людзей па нацыянальных, расавых, рэлігійных ці іншых так матывах мэтанакіравана проста за тое, што яны да гэтай групы прыналежаць. Гэта і калі казаць пра генацыд у гэтым сэнсе, то, напрыклад, генацыд габрэяў у часы Другой сусветнай вайны пад гэта абсалютна падпадае, таму што мы ведаем, што знішчалі ўсіх, незалежна ад нейкіх там, незалежна дзе чалавек жыў, якога ўзросту быў, якога полу, якога здароўя, абсалютна нічога было не важна, а знішчалі проста за прыналежнасць да гэтага народу. Адносна беларусаў такога ўсё ж такі ў часы Другой сусветнай вайны не было, бо не ставілі ўсё ж такі задачу ў Берліне ці мясцовыя улады таго, што беларусаў як такіх звесці са свету, беларусаў знішчыць, каб іх там і не было, не заставалася. Хаця, конечно, той рэжым акупацыйны, які існаваў на Беларусі, быў вельмі жорсткі, быў вельмі бязлітасны, і калі нехта з пункту гледжання нямецкіх сілавікоў тагачасных уяўляў пагрозу, ці трэба было насельніцтва застрашыць, то тады, конечно, дзейнічалі бязлітасна і таксама знішчалі ўсіх навокал. Аднак гэта ўсё ж такі было такое рэактыўнае, гэта было для застрашвання, але не для таго, каб звесці са свету. Таму параўноўваць, напрыклад, тое, што адбывалася з беларусамі ў тыя часы і іншымі славянскімі народамі, і з тым, што адбывалася з габрэямі, па-мойму, гэта вялікая нацяжка, і гэта нельга так рабіць. А што вы адказалі тым, хто кажа пра план Ост і пра тое, што з беларусамі і іншымі славянамі планавалі ў будучыні зрабіць тое, што рабілі ўжо з габрэямі, то бок, што планы генацыду прынамсі існавалі? Планы існавалі, так, што гэта безумоўна, што такія размовы пра гэта ішлі, нейкія там праекты прадстаўляліся, але да канца яны так і не прыйшлі, гэты план не быў падпісаны афіцыйна і як праграма дзеянняў, і не факт, што быў падпісаны ў будучыні. І, вядома, мы не можам прадказваць дакладна, але тое, што адбывалася ў часы Другой сусветнай вайны, канкрэтна падчас акупацыі Беларусі, гэта яшчэ не была рэалізацыя плана Ост, паколькі той план яшчэ не быў прыняты. Як і чаму ў сучаснай Беларусі пачалі судзіць за так званую рэабілітацыю нацызма і адмаўленне генацыду беларускага народу? Пра гэта мая калега Глафіра Жук.
У красавіку 2021 году Генеральная прокуратура распачала крымінальную справу по факте геноциду насельніцтва Беларуси падчас Великой Айчыннай войны. Сейчас я вижу не просто исполнителей, сосредоточенных в Генеральной прокуратуре, а людей, которые генерируют великие идеи. Одна из последних ваших идей, крайних, не последняя, думаю, это расследование преступлений фашистов и их пособников в годы Великой Отечественной войны. Ну, это трудно переоценить. Вялікую ідэю, пра якую казаў Лукашенко, згенеравалі генеральны прокурор Андрэй Швед і начальнік следчага камітэту Дмітрый Гара. Праз паўгода Палата прадстаўнікоў прыняла закон аб генацыдзе беларускага народу. А на пачатку 22-го у крымінальным кодексе з'явіўся артыкул за адмаўленне генацыду беларускага народу. Па ім магчымае пакаранне да 5 гадоў пазбаўлення волі, а паўторна да 10. Пад генацыдам беларускага народу ўлады Беларусі маюць на ўвазе злачынства, якія нацысты, іх памагатыя, а таксама антысавецкія нацыяналістычныя фармаванні здзейснілі з 41 по 51 год. Судзяць як памерлых, так і жывых. Па крымінальнай справе праходзіць нават першы прэзідэнт Літвы Валдас Адамкус. Першы прысуд за генацыд Вярхоўны суд Беларусі вынес нябожчыку Владзіміру Катруку, грамадзяніну Канады украінскага паходжання. У сувязі са смерцю абвінавачанага вырак вынеслі без абвяшчэння пакарання. Вядома яшчэ пра 5 працэсаў, якія ідуць у дачыненні да памерлых. Першую крымінальную справу аб так званым адмаўленні генацыду беларускага народу завялі сёлета супраць жыхара Менску. Паводле СК ў 2020 годзе ён размяшчаў у сацсетках матэрыялы пратэставай тэматыкі, а таксама звесткі, якія дыскрэдытуюць рэспубліку і рэабілітуюць фашыстаў. Вось вы ўжо сказалі пра генацыд габрэйскага народу, а наколькі вам адэкватнымі падаюцца параўнанні той юрыдычнай адказнасці, якая існуе цяпер у Беларусі, з законамі некаторых краінаў, якія забараняюць адмаўленне галакосту, сістэматычнага вынішчэння габрэяў? Ну, я бы сказал, что просто улічваючы наши реалии, что все ж таки это той пераслед, які адбываецца у Беларусі, ён адбываецца, гэта частка агульных палітычных рэпрэсій. Тое, что калі там кому-то приписываюць адмаўленне геноциду, ці апраўданне нацызму, ці яшчэ што-небудзь. І ў гэтым кантэксце варта гэта разглядаць, і таму, ну і разумець таксама, што гэта просто як бы так зачэпка для того, каб чалавека рэпрэсаваць, а не тое, што там рэальна ён штосьці парушыў. Таму я паколькі у тым разуменні генацыду як і габрэйскага народа, як армянскага народа, як я ўжо казаў, адносна генацыду беларускага народа, ну, цяжка гэта ўсё зводзіць да аднаго такога назоўніка, то і адказнасць, адпаведна, не можа быць аднолькавая. Тым больш, што, ну, па вялікім рахунку тое, за што прыцягваюць да адказнасці беларускія сілавікі, гэта фактычна такі элемент пэўных такіх дыскусій навуковых. Тут як бы ніхто ж не адмаўляе таго, што немцы чынілі шмат злачынстваў падчас вайны, тое, што это ўсё нельга апраўдваць, недапушчальна, але ну ёсць нейкія там, скажам, і розныя ацэнкі таго, што было, розныя фактары і в прынцыпе спробы неяк гэта абмеркаваць, як бы яны натыкаюцца на рэпрэсіі, якія палітычна матываваныя. Проста расправа з палітычнымі апанентамі, не больш таго. А наколькі вось цяпер існаванне гэтых артыкулаў і ўжыванне такім чынам гэтых артыкулаў пра адмаўленне генацыду беларускага народу, пра рэабілітацыю нацызму, наколькі яно перашкаджае працаваць з гістарычнымі фактамі тым гісторыкам, якія цяпер у Беларусі? Ну, я думаю, што вельмі перашкаджае працаваць, паколькі немагчыма развіццё гістарычнай навукі без такіх навуковых дыскусій. Немагчыма, калі ты не можаш, скажем, працаваць з крыніцамі, на іх аснове вывучэння рабіць нейкія высновы і пасля іх свабодна выказваць. Калі ты аргументавана даказваеш нейкую там думку і раскрываеш нейкія падзеі, якія былі шмат гадоў таму. Калі у нас вось так ставіцца задача, што вось у пракуратура там ці хто іншы прынялі рашэнне, што быў генацыд беларускага народа, што ёсць адна думка
правильное, все остальные неправильные, и не просто неправильные, а криминально караныя, ну, то натуральна, што ў такіх умовах неяк працаваць тым людзям, якія прытрымліваюцца іншай думкі і прытрымліваюцца яе аргументавана, з усімі там навуковымі, з выкананнем усіх патрабаванняў да навуковых даследаванняў, ну, натуральна, што калі не могуць гэта свае думкі выказваць, то пра якую навуку можа ісці гаворка, пра якую прафесійную дзейнасць. Гэта проста ўжо не звядзенне гісторыкаў-навукоўцаў да функцыі гісторыкаў-прапагандыстаў, якія павінны проста на камеру гаварыць тое, што ад іх патрабуюць людзі, якія да ўласна да гістарычнай навукі не маюць ніякага дачынення. А калі вы кантактуеце цяпер са сваімі калегамі і з вашых назіранняў, ці заўважныя за апошнія гады нейкія істотныя змены і ў гістарычнай адукацыі ў Беларусі, і ў палітыцы гістарычнай памяці з боку ўладаў? Вядома, што гэтыя тэндэнцыі заважаюцца таго, што адбываюцца змены. Ну, напрыклад, вядома, што сама, што сярод іншага тых гісторыкаў, якія занялі крытычную ў дачыненні да таго, што адбываецца пазіцыю, якія з'ехалі за мяжу, працягваюць там дзейнасць там, якія яны там не былі заслужаныя раней, то іх прозвішчы, напрыклад, не дазваляюць там згадваць у вучэбных праграмах, нельга на іх працы спасылацца і рэкамендаваць іх студэнтам. Ну, натуральна, што улічваючы тое, што у шэраг такіх нячэсных гісторыкаў патрапілі не самыя горшыя прафесіяналы, то ну як можна ўвогуле там без іх проста выкінуць з такога вось працэсу, скажем, з гістарыяграфіі. Ну і вядома, што таксама ўся эта ідэалогія убивается усюду и в адукацию, и в науку, что люди боятся и говорить нечто такое, что может не сподобаться высшейшему начальству и назиральникам звонку, и писать, и, ну, и со студентами на взгляд поглядят, студенты могут там кудысьці якія доносы зрабіць. Атмосфера абсолютно не адпаведная тому для нормального навучального там ці даследчыцкага працэсу. Ну і вядома, што проста такія цэлыя пласты ўжо робяцца небяспечнымі, якія даследуюць. Тую самую вайну, я думаю, цяпер ніхто асабліва не хоча кранаць, неякую займацца, таму што гэта не тая тэма, на якой проста якой бяспечна займацца. Гэта можа ў любы момант прыляцець. А ці можна сказаць, што ў апошнія гады беларускую гістарычную навуку, беларускую гістарычную адукацыю і палітыку гістарычнай памяці перарабляюць, так бы мовіць, на расейскі капыл, сінхранізуюць з расейскімі падыходамі, і што нейкія тэмы, не толькі другая сусветная, але, магчыма, ранейшыя нейкія гістарычныя падзеі ўжо робяцца небяспечнымі, калі там не крытыкуецца роля Расіі? Ну, так, безумоўна, што гэты працэс таксама ідзе, на жаль, што ўсё больш мы часта чуем у навінах пра тое, што вось праведзены нейкія агульныя мерапрыемствы беларуска-расійскія гістарычныя, што гаворка пра уніфікацыю навучальных праграм, гаворка пра сумесныя падручнікі, і многае, конечно, з гэтага ўсяго рэалізуецца, таму што у цяперашніх умовах тыя гісторыкі, якія раней, можа быць, маглі звонку ў сярэдзіне гэтай сістэмы аказваць гэтаму супраціў, цяпер яны нават калі не звоніліся, калі нават не з'ехалі, то в прынцыпе пабаяцца неяк гэтаму пярэчыць адкрыта прынамсі, і калі ёсць такая установка самага верху ідзе. Ну і вядома, што ёсць уже тэмы небяспечныя не толькі 20-го стагоддзя, не толькі па Другой светнай вайне. Ну, найбольш характэрны прыклад гэта вось асоба Кастуся Каліноўскага, паўстання 63-го года, калі вось той беларускі нацыянальны герой, які на аўтасавецкія часы мелі да яго павагу, стваралі яму нейкі такі вобраз гераічны, які можа не зусім нацыянальны, але вось такі рэвалюцыянер, які рабіў пазітыўныя рэчы.
Цяпер это ўсё нівелюецца, цяпер это ўсё стараюцца, ён увогуле не ўпісваецца ў новыя этой тэндэнцыі з-за таго, што ён выступаў супраць Расіі, і з-за таго, што ён сімвалічная асоба для сённяшняй палітычнай апазіцыі і культурнай гэтаму рэжыму. Таму так мы бачым, напрыклад, што яго пастаянна адусюль паслядоўна выштурхоўваюць з навучальнага працэсу, і з публічнай прасторы. Вось нядаўна была інфармацыя пра тое, што ў Кобрыне ягоную вуліцу перайменавалі, ягонага імя. Гаворка ідзе пра тое, каб перайменаваць вуліцу ў Мінску, і верагодна, што гэта ўдасца зрабіць. Ну і шмат іншых розных фактикаў, якія па вялікім рахунку сведчаць пра тое, што гэта не адзінкавыя нейкія эксцэсы, што гэта такі мэтанакіраваны працэс, які пакуль што спыніць складана. І гэта такая тэма не адна, гэта фактычна ўсё, што там звязана з нейкім нерасійскім кірункам беларускай гісторыі. Вось, напрыклад, тая самая Рэч Паспалітую цяпер сталі вельмі шальмаваць пра тое, што гэта былі часы паланізацыі, і сам Лукашенко нават ужываў наконт гэтага там тэрмін этнацыд ці генацыд, зноў такіх гэты. Ну і гэта таксама, конечно, ўсё адбіваецца на такіх практычных момантах, у тым ліку і ў выкладанні гісторыі. Я б хацеў вярнуцца трошкі да тэмы рэабілітацыі нацызму. Калі гавораць пра нацызм, звычайна, прынамсі, у нашым рэгіёне маюць на ўвазе менавіта нацызм нямецкі 30-х-40-х гадоў 20-го стагоддзя, і лічыцца па змоўчанні, што, напрыклад, сучасныя беларускія расійскія ўлады не могуць мець ніякае дачынення да нацызму. Нацызм – гэта нешта там, вось на захадзе. Як бы вы ацанілі такую пазіцыю? І, в прынцыпе, як, на вашу думку, больш варта глядзець на феномен нацызму? Я думаю, што тут можна казаць пра тое, што пра тэрмін генацыд, што гэты тэрмін нацызм, ён таксама часта прымяняецца ў якасці вось такога ярлыка. Калі вот трэба каго, ёсць такое усім зразумелае кепская з'ява, якая там варта асуджэння, якую усе наконт такой кансэнсус, што гэта кепска, і таму яе спрабуюць там павесіць усюду, дзе на ўсё, што там, уласна кажучы, не падабаецца, на ўсё, што вельмі кепскае. Ну і тэрмін нацызму ў дачыненні да пуцінскага рэжыму, да лукашэнкаўскага, як яго часта выкарыстоўваюць, ён таксама, мне здаецца, трохі в этом плане нацягнуты, таму што вядома, што гэта ўсё злачынныя рэжымы, але нацызм, ён мае такое канкрэтнае гістарычнае значэнне, ён звязаны менавіта з ідэалогіяй гітлераўскай Германіі, Трэцяга рэйху 30-х-40-х гадоў. Нават іншыя фашысцкія рэжымы, якія у нечым роднасныя гітлераўскім, якія існавалі ў той час, нацысцкімі не называліся. Гэта яно ў дачыненні толькі менавіта да нямецкай формы фашызму ўжывалася. Таму я таксама думаю, што тут проста мы, конечно, хочам гэта ўсё спрасціць, вельмі так па парадыцкіх мэтах назваць гэтыя лукашыстаў або пуцінцаў назваць нацыстамі, і ўсё гэта, скажем так, ўсё ясна зразу. Але рэальна, я думаю, што у гісторыі замацуецца адносна гэтага іншы нейкі тэрмін, як той самы, як часта ўжываецца адносна, напрыклад, пуцінскага рэжыму, тэрмін рашызм ці вось лукашызм, і гэта такая асоба, іх будуць разглядаць яўна асобна, не ў кантэксце вось гэтага. Хаця, конечно, як любыя рэпрэсіўныя рэжымы, як любыя вось такія аўтарытарныя, дзесьці нават таталітарныя рэжымы, што яны маюць паміж сабой шмат агульнага, і таму часам ёсць пакуса, што ўсіх звесці да аднаго назоўніка, сказаць, што это ўсе яны аднолькавыя. Хаця, я не думаю, што гэта такі падыход апраўданы. У Расіі зусім нядаўна адкрылі крымінальную справу за рэабілітацыю нацызма супраць васьмікласніцы-школьніцы, якая пасмажыла сасіскі на вечным агні. Вось на вашу думку, калі нехта зневажае, непаважліва ставіцца да мемарыялаў Другой сусветнай, ці можа гэта трактавацца як рэабілітацыя нацызму? Я думаю, што гэта не можа і не павінна трактавацца як рэабілітацыя нацызму, таму што, асабліва калі гэта робяць дзеці, якія там, можа, не ўсё там разумеюць, і
и кируются некими эмоциями. И я думаю, что это все ж таки это та самая з'ява, про яку я казав раней, про то, что это потреби бягучого палітычнага моманту просто диктуюць тое, што гэта праблемы гістарычнай памяці у гэта упісваюцца і прымяняюцца для такой агульнай палітыкі рэпрэсій, застрашвання грамадства. І ўсё гэта калі там нехта такія рэчы робіць, можа быць не вельмі маральна этычныя, можа не вельмі, скажем, правільныя, то гэта максімум нейкая адміністрацыйная справа, нейкі там штраф за гэта там папярэджанне, звяртанне ўвагі бацькоў і гэтак далей. Відавочна не крымінальная справа і не павінавачанне ў рэабілітацыі нацызму. Вы ўжо сказалі, што не варта параўноўваць, прыпадабняць, так бы мовіць, цяперашні рэжым у Расіі, Беларусі, лукашэнкаўскі і пуцінскі да нацызму. Я хацеў бы даць цытату з тэлеграм-каналу Дмітрия Медведева, былога расійскага прэзідэнта, цяпер намесніка дзяржсакратара Рады бяспекі Расіі. Ён у адным з сваіх допісаў кажа, што само існаванне Украіны як незалежнай дзяржавы заўсёды цяпер будзе падставай для вайны і выказвае надзею, што украінцы, я працытую, гэта дакладная цытата, зразумеюць, што жыццё у вялікай агульнай дзяржаве, якую яны цяпер не надта любяць, лепшая за смерць. Іх смерць і іх блізкіх. І чым хутчэй украінцы гэта ўсвядомяць, тым лепш. Канец цытаты. Вось у вас, як у гісторыка, з якой сістэмай, з якой дзяржавай, гістарычным прыкладам выклікае паралелі вось такая цытата? То бок, існаванне гэтай дзяржавы прывядзе абавязкова да вайны, само існаванне для дзяржавы падстава для вайны, а гэтым людзям у гэтай дзяржаве лепей зразумець, што калі яны не будуць з намі, мы іх знішчым. Мне вельмі тут складана просто казаць нейкі праводзіць гістарычных паралелей, таму што не прыходзіць зразу галаву просто калі такая шырокамаштабная вайна была развязаная менавіта супраць народа, з якім сама гэта агрэсіўны рэжым прызнае агульную гісторыю, лічыць яго там прыналежным да самого сябе, што гэта той самы народ, а той самы народ гэтага не хоча, і вось яны змагаюцца за тое, што гэтай сілай прымусіць гэты народ адчуваць адзінства з самім сабою. Што ў нацыстаў было ўсё ж такі іначай. Яны ішлі вайной на тыя народы, якіх яны не лічылі роўнымі сабе, што яны іх заваёўвалі і не збіраліся нейкім чынам з імі, там, скажем, даказваць тое, што ім лепей жыць у гэтай дзяржаве агульнай, і каб яны там лічыліся часткай свайго ўласнага арыйскага племені, тых самых немцаў, усё астатняе. Там ўжо яны будуць заваяваныя, яны будуць падпарадкаваныя. Пра гэта гаворка не вялося. А тут хаця б уже на ўзроўні рыторыкі гаворка ідзе пра тое, што яны не хочуць, яны мусяць увайсці і зразумеюць, што гэта для іх вялікае дабро. У выпадку з нацысцкай Германіі гэта, конечно, было таксама, калі Гітлер захопліваў Аўстрыю, калі тэрыторыя рассялення судэцкіх немцаў у Чэхаславакіі, калі захопліваў Гданьск, Клайпеду, там, дзе вялікае нямецкае насельніцтва. Але там нямецкае насельніцтва само гэта хацела. Яны там рэальна сустракалі гэтых захопнікаў кветкамі, але не аказвалі ім супраціў. А у выпадку цяперашняй агрэсіі Расіі атрымліваецца так, што прымус да такога прымус сілай, брутальнай сілай, прымус ваеннымі злачынствамі да нейкага такога славянскага братэрства. Гэта, па-мойму, можа быць, былі такія выпадкі ў гісторыі, но мне не прыходзяць у галаву такога кшталту прыклады. Таму я ўсё ж таки думаю, што тут гэта будзе ацэньвацца як нешта такое зусім асобны такі кейс, які не укладаецца ў агульную сістэму. А як вы ўвогуле ставіцеся да абгрунтавання сучаснай палітыкі, нейкіх палітычных крокаў з пасылкамі на гісторыю, прычым гісторыю не нядаўнюю, а гісторыю, якая сягае ў дзесяткі стагоддзяў назад? Маўляў, вось у Кіеве там нешта адбылося ў 9 стагоддзі, ў 10 стагоддзі вось Новгарад згадалі, гэта першая там расійская дзяржава,
і пераемнасць існуе там 10 стагоддзяў. І таму мы зробім гэта і гэта, таму, напрыклад, гэтая вайна мае права на існаванне. Але нават калі браць не такія радыкальныя і негатыўныя прыклады, ці ўвогуле можна спасылацца на гістарычны прыклад там, з 12 стагоддзя для того, каб абгрунтоўваць цяперашнюю палітыку? Тут мой адказ катэгарычна не, што тое, што было калісьці ў даўняй мінуўшчыне, оно не можа прымяняцца для того, каб апраўдваць сённяшнія дзеянні і неяк там сцвярджаць свае гістарычныя правы. Таму што з таго часу шмат вады сплыло, шмат чаго памянялася, і часам часта вельмі радыкальна, і груба кажучы, тое, што там калісьці кудыся нейкі князь, там, калі 1000 гадоў таму кудысьці пайшоў, штосьці заваяваў, і сёння гэта трэба ягоныя дзеянні ўкласці ў аснову сучаснай палітыкі, гэта абсалютная дурасць, абсалютнае ідыёцтва. І так нельга рабіць. І я яшчэ трошки дадам, ось слухаў недавно лекцыю амерыканскага гісторыка Тымасі Снайдера, дзе ён якраз кажа пра тую гістарычную лекцыю, якую Пуцін прачытаў, кіраўнік Расіі Пуцін прачытаў амерыканскаму журналісту Такеру Карлсону, і ён іранізуе, што Пуцін спасылаўся на дзеянні нейкага скандынаўскага князя 10 стагоддзяў таму, больш чым за 10 стагоддзяў таму, і абгрунтоўваў імі нейкія свае цяперашнія палітычныя рашэнні. Ён называе гэта палітыкай, так скажем, гістарычнай вечнасці, што, маўляў, тое, што было учора, ці тое, што было 10 стагоддзяў таму, гэта адно і тое ж. Яно, безумоўна, тут я скажу, што мае значэнне не тое, што было 10 стагоддзяў таму, а тое значэнне, што ёсць сёння. Таму што, безумоўна, што калі казаць пра 10 стагоддзяў таму, то тады не існавала, скажем, асобных там расійскай, там беларускай, украінскай нацыі, тады ўвогуле нацый ніякіх не існавала, гэта быў данацыянальны перыяд. І гэта салідарнасць, якая атаясамліванне сябе з пэўнай супольнасці грунтавалася на зусім іншых падставах. І нацыі ў сучасным разуменні, яны стварыліся толькі, можа, у 18-19 стагоддзях, а дагэтуль было зусім усё іначай. І што з таго, што калі той украінскай нацыі, напрыклад, не існавала у 10 стагоддзяў таму, і паміж тымі самымі продкамі сучасных расейцаў і продкамі сучасных украінцаў было куды менш адрозненняў, чым цяпер. Якое это мае значэнне, калі ёсць украінская нацыя відавочна сёння, якая не хоча жыць разам з расейцамі, калі ёсць відавочныя адрозненні сёння, і з гэтага трэба зыходзіць, а не проста ганяцца за гэтымі вось такімі хімерамі і нішчыць ужо сённяшніх людзей, губіць іхныя жыцці, іхныя лёсы, проста за тое, што рэалізаваць нешта такое, што не рэалізаваў хтосьці там даўным-даўно. І маё апошняе пытанне. Днямі адзначалася чарговая гадавіна Грунвальдскай бітвы, у якой удзельнічалі ў тым ліку і продкі сучасных беларусаў. На вашу думку, ці варта ўвогуле святкаваць нейкія бітвы, якія адбываліся шмат стагоддзяў таму? Грунвальдская ў 15 стагоддзі. Чаму не святкаваць? Святкаваць можна і трэба, гэта ўсе святкуюць, ніхто не пакідае гэтыя даты старажытнай гісторыі у баку, калі яны прыпадаюць, асабліва нейкія юбілейныя, векапомныя, усе іх азначаюць, усе народы, так ці іначай, і нічога ў гэтым кепскага няма, таму што гісторыя таксама гэта важны фактар нейкага такога нацыянальнага гонару, кожнаму народу прыемна ўсведамляць тое, што ён пачаўся не сёння, не ўчора, не пазаўчора, а ягоныя продкі рабілі гісторыю яшчэ шмат стагоддзяў таму. І дзеля гэтага, да гэтага прычыняючыся, гэта фарміруецца такі здаровы патрыятызм. Гонар за сябе, за сваіх продкаў, за свой народ, за сваю краіну. Галоўнае тут проста, як ужо пры адказе на папярэдняе пытанне я казаў, што каб гэта не ператваралася ў тое, што падзеі 500-гадовай даўніны, каб яны не рабіліся асновай для палітыкі, для сучаснай палітыкі. То бок яны, каб не ўбівалі гэты клін паміж народамі, каб не на паставе гэтага не фармаваліся нейкія рэваншысцкія настроі, каб не развязваліся войны,
і гэтак далей. Тут просто ўжо пытанне, скажем так, такое, як гэта ўсё трактаваць, для якіх гэтых мэтаў гэта прымяняецца. Любая з'ява можа быць як станоўчай, так і адмоўнай. І таму, скажем так, самім факце нічога кепскага няма, галоўнае проста як гэта ўсё выкарыстоўваюць сучасныя палітыкі. Калі вы так ставіце пытанне, я дазволю сабе все ж таки задаць яшчэ одно пытанне на ўздагон, раз вы ўжо адказвалі на рызыкоўнае пытанне, яшчэ одно такое правакацыйнае. Я вось чытаў нейкія меркаванні палемічныя, што, маўляў, нашыя продкі выбралі няправільны бок падчас Грунвальдскай бітвы, што пасля яе якраз пачалася паланізацыя, вось гэты саюз нам быў невыгадны, і трэба было быць на баку тэўтонаў. Вось што б вы адказалі на гэтыя альтэрнатыўныя версіі гісторыі? Я б адказаў бы, што гісторыя не мае ўскоснага ладу, што гэта што тое, што было ўжо перапісаць немагчыма, і ўвогуле гэта даволі такая рызыкоўная формы таго, што разбірацца ў тым, што лепей, што горш было. Часам, конечно, бываюць моманты, калі відавочна, што лепей, але, напрыклад, тое, што захоп тэўтонамі і не паланізацыя, а германізацыя была для нас лепей, гэта даволі такая, скажем так, наіўнае разуменне таго, што як гэта ўсё адбываецца. Бо я выбачаюся, я вас пераб'ю. Там ідэя, што альтэрнатыва была б не германізацыя, а што Беларусі, уласна, тэрыторыі Беларусі не пагражала тэўтанізацыя. Могуць сказаць, што мы рэабілітуем тэўтанізм, але там была ідэя, што беларусы былі б тады больш незалежнымі, асобна Вялікае княства засталося б незалежным. Это ж ўсё такое, скажем так, гіпатэтычныя такія развагі, якія не грунтуюцца абсалютна ні на чым, таму што ніхто не ведае, ўвогуле не можа спрагназаваць, як там што складзецца, як там будзе. Гэта ўсяго таки адна бітва была, якая і тэўтонскі ордэн пасля гэтага не знік адразу, хаця і аслабеў, і незалежнасць Вялікае княства Літоўскае не страціў у выніку тады пасля Крэўскай уніі, і пасля гэтых тэўтонскай бітвы. Гэта была унія такая, у прынцыпе, даволі раўнапраўная да 16 стагоддзя. Ужо Люблінская унія, ужо ў зусім іншых гістарычных абставінах, так яна ўжо, у прынцыпе, зменшыла гэту аўтаномію Вялікага княства Літоўскага і прывяла ўжо да такой паскоранай паланізацыі. А пасля у 15 стагоддзі яшчэ ўсё ж такі існавала гэта асобнае Вялікае княства Літоўскае, якое не было цалкам злітае з польскай. Гэта не была адзіная польская дзяржава. І Рэч Паспалітай яшчэ не было. Таму гэта, мне здаецца, проста такія ўжо казкі для патрыётаў. Калі ўжо проста пачынаць такую альтэрнатыўную гісторыю выбудоўваць, не ўлічваючы тое, што на гісторыю ўплывае на гістарычны працэс сотні і тысячы розных, абсалютна незалежных фактараў. Ніхто не можа так проста сказаць, што было б у гэтай бітве вынік такі, а і тады б ужо гісторыя пайшла б зусім іначай. Не перамаглі б у гэтай бітве, перамаглі б, можа быць, у іншай праз 20 гадоў, праз 30. Що ж это такое? Это нельга тут така лінейна гэта ўсё правесці, што неяк абавязкова было б так, а не іначай. Ёсць у Рэя Брэдбері ёсць такі апавяданне было, як там хтосьці, патрапіўшы кудысьці ў мінулае, адзін каменчык культа зрушыў, і ўся гісторыя... Раздушыў матылька, здаецца. Раздушыў матылька ці што. І пасля гэтага гісторыя пайшла зусім па-інакшаму, але не так, як камусьці хацелася б, скажем так. Так і тут, это ўсё, хтосьці мяркуе, што ён можа так спрагназаваць, што было б калі бітва была б не выйграная, а прайграная, гэта ён вельмі памыляецца ў тым, што можна гэта спрагназаваць. Таму што гісторыя гэта не шахматная партыя. Там няма таго, што там ёсць фігуры, якія ідуць толькі так, а не іначай, і ніяк не могуць яны пайсці неспрагназавана. Тут ўсё
Тут может быть и цяпер, і асабліва ў той час які-нибудь там, скажем, князя Вітаўта ўзялі б там якая-нибудь страла пастрэліла дзе-нибудь на якім поле боя, і ўжо змянілася б не гісторыя, тому што быў бы іншы князь, іншая палітыку вёў бы б, і мы б ужо пісалі зусім пра іншых герояў. Дзякуй вялікі за гутарку. Я нагадаю, што нашым госцем быў гісторык Александр Пашкевіч. З вами быў Алексей Знаткевич. Гэта была праграма «Пік свабоды». Калі гэта для вас бяспечна, калі ласка, паставце падабайку пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, тады яго пабачаць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.